На дзень перамогі прывезлі вайскоўцы на цэнтральную плошчу горада, дзе поўным ходам ішло святкаванне некалькі котлов салдацкай кашы, каб байцы, як кажуць, успомнілі мінулыя дні. А людзі, маладзейшыя, паспыталі, якая яна ўсё ж на смак, гэтая хвалёная салдацкая каша. А каша была і сапраўды смачная, кожны, каму даставалася парцуха, хваліўся. Сяржант Міхасёнак, што лічыўся ледзь не самым галоўным начальнікам над катламі, быў задаволены не менш, чым і повар Шалабуд, які паспяваў толькі чэрпаць варыву і плюхаць у міску. Сяржант жа тым часам пазнаёміўся з дзяўчатамі. Яны стаялі непадалёку, смяяліся, размаўлялі. Потым Міхасёнак падышоў да повара, падаў знак, каб той нахіліўся і шапнуў на вуха: «Кладзі меней, меней кладзі, а то хутка каша скончыцца і давядзецца ў часць ехаць. А я тут для цябе і прыгажу не праглядзеў». І ён кіўнуў у бок дзяўчат. Зразумела, засвяціўся твар повара Шалабуда. Амаль адразу ж пасля сяржанта да повара заглянуў капітан Парахнюк. Ён нервова паглядзеў на гадзіннік, зазірнуў у кацёл і казаў гучна, каб усе чулі: «Кладзі, радавы Шалабуд, больш, каб не думалі людзі, што мы для іх кашы пашкадавалі».